імем гэтага манарха найчасцей згадваецца самая трагічная гісторыя кахання нашай сярэднявечнай гісторыі. Але 28 гадоў ягонага княжання выпалі на вельмі складаны час у жыцці нашага гаспадарства і сталі надзвычай багатымі на важныя гістарычныя падзеі. І выбар у кожнай з іх залежаў таксама і ад ягонага слова. Зігмунд Август быў сынам вялікага князя і караля Зігмунда Старога і славутай італьянкі Боны Сфорцы. Прыйшоў на свет на 1520 годзе. Ужо праз два гады, у 1522, Зігмунд бацька дамогся ад сойму вялікага княства Літоўска гарантыі, што пасля сваёй смерці вялікім князем стане Зігмунд Август. У 1529 годзе Зігмунд Август быў абраны вялікім князем літоўскім, па сутнасці другім. Вось, по рэальную ўладу меў бацька. А ў наступным годзе 10-гадовы Зігмунд Август быў ужо каранаваны на польскі трон. Надзвычай цікавы такі гістарычна-палітычны прэцэдэнт. Пасля смерці Барбары Радзівіл Зігмунд Август бярэ шлюб з эрцгерцагіняй Екатерынай, што была дачкой караля Чэхіі і Венгрыі Фердынанда I. Пра каханне размова не вялася. Гэты шлюб меў канкрэтныя палітычныя мэты, у прыватнасці Хаўрус з дынастыяй Габсбургаў. У добрых стасунках кароль і вялікі князь быў з усімі моцнымі дзяржавамі Заходняй Європы. Зігмунд Август сваім прывілеем ад 1 сакавіка 1566 года зацвердзіў другі статут вялікага княства літоўскага. Гэта быў важны крок у развіцці права на нашых землях. Цяпер рыцарства набыло такое ж права голасу, як і буйныя землеўласнікі. А вялікі князь быў абавязаны вяртаць землі, якія страчваліся на карысць суседніх дзяржаваў. З імем Зігмунда Аўгуста звязана і пашырэнне ў нашым гаспадарстве рэфармацыі. Аднак пазней пад націскам каталіцкай царквы ён дазваляе дзейнасць ордэна езуітаў, што сталася пачаткам контррэфармацыйнага руху. Гістарычныя крыніцы сведчаць, што апрача ўсяго іншага, Зігмунд Август быў мужным, спрактыкаваным, вядомым ва ўсёй Еўропе рыцарам. Рыцарскія турніры тады былі вельмі небяспечнымі спаборніцтвамі і для каранаваных асобаў. Прыкладна ў тыя ж часы, у 1559 годзе на турніры атрымаў смяротную рану французскі кароль Генрых II. У 1547 годзе на рыцарскі турнір у Вільню з'ехаліся прадстаўнікі 10 еўрапейскіх краін. На рысталішча тады выходзіў і сам Зігмунд Август, прычым выходзіў з поспехам. А неўзабаве распачынаецца цяжкая вайна з маскоўшчынай за землі інфлянтаў. З 1562 года царскія ваяводы пустошаць усходнія землі вялікага княства і ўрэшце авалодваюць старажытным Полацкам, учыніўшы ў горадзе страшэнную разню. Становіцца зразумелым, без хаўрусніка вайну працягваць будзе вельмі складана. Менавіта гэта было галоўнай прычынай сустрэчы вялікалітоўскіх паслоў з польскімі на Люблінскім сойме ў студзені 1569 года. У той сітуацыі, калі кожны імкнуўся адстаяць свае інтарэсы, надзвычай важным было слова Зігмунда Аўгуста. Але ён заняў відавочна прапольскую пазіцыю. Пры ягонай згодзе, у адсутнасці вялікалітоўскіх паслоў, паўднёвыя землі нашага гаспадарства былі інкарпараваныя каронай.
Вынікам доўгіх перамоваў у Люблінскім замку сталася падпісанне уніі паміж вялікім княствам літоўскім і польскім каралевствам. Ад гэтага часу дзве дзяржавы ўтварылі адну Рэч Паспалітую. Але рэальнай ваеннай дапамогі ад Польшчы вялікае княства дачакалася не хутка. Жыгімонт Август увайшоў у гісторыю як рэфарматар. Ён падтрымлівае рэарганізацыю судоў і войска, дзяржаўнага скарбу, а таксама працягвае распачатую сваёй маці Бонай Сфорца рэформу сельскай гаспадаркі, вядомую як Устава на Валокі. Устава на Валокі, аграрная рэформа ў Вялікім княстве літоўскім, праводзілася на працягу другой паловы 16-га стагоддзя. Рэформа ўключала ў сябе пераўтварэнне феадальных гаспадарак у фальваркі з таварным характарам вытворчасці, увядзенне адзінай меры падатка абкладання залежных сялян – валокі, рэгламентацыю сялянскіх павіннасцяў. Усё гэта дазволіла павысіць прадукцыйнасць сельскай гаспадаркі. Жыгімонт Август – цікавая, на маю думку, супярэчлівая асоба, асабліва ў нашай гісторыі. Рэфармаваў гаспадарку Вялікім княствам літоўскім, але адначасова санкцыянаваў перадачу кароне польскай паловы тэрыторыі ўсю Украіны, зацвердзіў статут Вялікага княства літоўскага і адарваў вялікую частку земляў. Быў прыхільнікам рэфармацыі, потым яго перавыхавалі езуіты, ён стаў гарачым прыхільнікам каталіцызму. Быў эмацыйным чалавекам, рабіў учынкі па эмоцыях, пад уплывам эмоцыяў, што для манарха часта недаравальна, за гэта дорага даводзіцца плаціць. Напрыклад, ажаніўся па вялікім каханні з Барбарай Радзівіл патаемна першы раз. Другі раз ажаніўся з чыста палітычных разлікаў, але не пакінуў патомства. Можа, якраз за гэта, што надта ж быў паддаваны эмоцыям розным і уплывам. Акрамя таго, Жыгімонт Август, ну, як чалавек, ён выклікае цікавасць. Паказвае тое, што нават манарх вялікай краіны мог перажываць трагедыі асабістыя, быць такім жа шчаслівым і такім жа няшчасным, як і паспаліты чалавек. І вот па-чалавечы цікавы ён, але як манарх для мяне ён сапраўды выклікае ў мяне супярэчлівыя пачуцці. Жыгімонт Август. Цэлая эпоха нашай гісторыі звязана з імем Жыгімонта Августа. І пачатак новага этапу нашай гісторыі ўжо ў складзе створанай на Люблінскім сойме дзяржавы. Пасля смерці манарха ў 1572 годзе паўстае пытанне аб новым каралі і вялікім князі. Жыгімонт Август, апошні Ягайлавіч па мужчынскай лініі, не пакінуў нашчадкаў.